многія сёння ведаюць пра палескую вёсачку Альпень, што на Століншчыне. Аднак некалькі стагоддзяў таму яна была добра вядомая і ў Вялікім княстве літоўскім, і на прасторах Рэчы Паспалітай, і ў расійскай імперыі. У Альпені багатая гісторыя. Упершыню мястэчка згадваецца ў 1479 годзе. Тады княгіня Ганна, удава князя ВКЛ Свідрыгайлы, падарыла мясцовыя землі шляхцічу Ляшко Зяновічу Альпенскаму. Верагодна, прыналежнасць новаму гаспадару і дала назву мястэчку. Наступныя звесткі адносяцца да 1513-го. Тады пінскі князь Фёдор Ярославович даў прывілей Іван Сухайліпскаму на маёнтак у Альпені, і ў вёсцы з'явіліся першыя ліпскія – Бруцкія, Ляшкевічы, Пратасавіцкія. Гэтае прозвішча і сёння носяць многія альпенцы. Адзін з іх – Іван Ляшкевіч. Больш за 3 дзесяцігоддзі былы настаўнік гісторыі і геаграфіі, даследуе, вывучае, занатоўвае гісторыю роднай вёскі. Цікавыя звесткі бярэ з архіваў і з кнігі Уладзіміра Ліпскага «Я». У яго куфэрку арыгінальныя дакументы на набыццё зямлі царскіх часоў і польскага перыяду, перапісы насельніцтва, арыгінал пасведчання аб заканчэнні альпенскага вучылішча. Каб захаваць моўны скарб альпенцаў, ён стварыў і слоўнік, куды трапілі аздобреныя палеска-шляхецкім каларытам словы, якія моцна адрозніваюцца ад агульнавядомых літаратурных. Лантух, лапуза, ледзьва. На сваёй гаворцы жыхары Альпені гутараць быццам на сакрэтнай. У альпенскім дыялектным слоўніку, складзеным Іванам Ляшкевічам, змешчана 375 слоў, зразумелых далёка не ўсім. Намаганнямі Івана Уладзіміровича пры мясцовай школе з'явіўся невялічкі краязнаўчы музей. А калі Ляшкевіч пайшоў на пенсію, энтузіяста, які б працягнуў яго справу, не знайшлося. Музей скасавалі. Шоў час. Апантаны гісторыі альпенец высвятляў новыя і новыя факты. Таму пытанне, як расставіць коскі ў выразе «адрадзіць, нельга забыць» не ўзнікла. Кінуў па вёсцы кліч «Ствараю музей, нясіце артефакты». І аднавяскоўцы адгукнуліся. Мой сын прынёс пяру, якім пісалі. Так, і ўсе разам з вучнямі, настаўнікі і дзеці ўнеслі вялікі клад у развіццё музея, прыносілі хто што меў дома экспанаты. Ходзяць і нашы вучні, прыязджаюць з суседніх вёсак, прыходзяць госці, якія прыязджаюць у вёску. Замежных краін, калі прыязджаюць, все наведваюць гэты музей. Ёсць месца, куды можна прывезці, паказаць, расказаць. Мне вельмі падабаецца вось гэтае перо. Я вельмі шмат раз пробавала ім пісаць. Мне кажется, пером пісаць лепш, чым нашымі ўжо цяперашнімі ручкамі. Яшчэ мне вельмі падабаецца вось гэты фотоапарат. Ён з 1935 года. Яшчэ тут ёсць ранейшыя фотаздымкі, якія рабіліся гэтым фотоапаратам. Згуртаваныя агульнай музейнай справай вяскоўцы заўжды падтрымлівалі адзін другога. Так мясцовы святар айцец Васіль папрасіў у 8-класніка Александра Ляшкевіча дапамагчы транспартаваць кросны. Разам знялі грувасткі станок з гарышча і па частках адвезлі ў музей. Толькі скласці яго такі не атрымалася. Не знайшлося ў Альпені умельца, хто падказаў, як гэта робіцца. Так і захоўваюцца асобныя дэталі ў шафе. Побач з ёй буфет, выраблены невядомым яўрэем у 1925 годзе. Доўгі час нікому не патрэбны прадмет мэблі пыліўся ў пустуючай вясковай хаце. Цяпер ён у музеі, як памяць аб расстраляным у 1943 яўрэйскім майстры. Сваю гісторыю мае і кожная пасудзіна, якой застаўлены старажытны буфет. Барылка предназначалася для того, каб, допустим, едучи на сенокос, і туди воду заливали, закарковывали, и вода долго заставалася холодной. Вот эта бутылька вельми цікава, она 1812 года. Бутылька у одной бабульки заховалася на горищі. Она подарила нашему музею. Шмат музейных экспанатаў былі знойдзены выпадкова. Так, напрыклад, гліняны гаршчок Саша заўважыў каля занядбанай хаты. Я побачив, що штосьці прывалены доскамі. Потым я гэты гаршок занёс Івану Уладзіміровичу, і ён сказаў, што ў тыя часы ён выкарыстоўваўся для розных патрэб. Таксама яго маглі выкарыстоўваць як і для малака і вады.
І гэта далёка не ўсе нечаканыя знаходкі юнага альпенца. Скрэбла таксама знайшоў выпадкова на полі каля пошты. Вось аднойчы мы ўсёй сваёй сям'ёй кідалі бульбу, і я пабачыў, што штосьці каля маіх ног ляжыць. Спачатку я не падумаў, што гэта якісьці абычны крэмень, але ўсё роўна на всякі выпадак занёс яго Івану Уладзіміровичу. І тут ён сказаў, што гэта старажытнае скрэбла. Пачынаю думаць, што вось і я штосьці зрабіў для нашага альпенскага краязнаўчага музея. Пра тое, што на тэрыторыі Альпеня жылі людзі яшчэ да заснавання вёскі, сведчаць не толькі старажытныя прылады працы, а і фрагменты, люлькі, касцяны амулет, прасліцы, датаваныя 13 стагоддзем. З захапленнем расказвае пра свае знаходкі Ілля Кузьміч. Тут жа дэманструе іх прымяненне. Пажарную каску Івану Уладзіміровичу прынёс акурат да адкрыцця музея. Той ачысціў яе ад бруду і ўжо ў належным стане размясціў на паліцу. Калі мы носім розныя рэчывы ў гэты музей, то наш музей, так сказаць, ажывае. Бо што будзе, калі там будзе, напрыклад, адна ваза, да і ўсё. А надо, чым больш будзе рэчываў, чым больш мы будам ведаць пра свой родны край. І я могу сказаць то, што усе людзі должны пазнаёміцца з сваім родным краем, узнаць сваю гісторыю. Тут радзіліся і твои бацькі, і твои дзеды, а нават могуць і застацца і жыць і потым твои дзеці. Таму кожны жыхар вёскі павінен ведаць свой край. Ілля з лёгкасцю спраўляецца жорнамі. Ад бабулі хлопца яны перабраліся ў мясцовы музей. Я вельмі багата раз бачыў у бабіным хляве гэтыя жорны. Я думаў, гэта нейкая прылада працы, каб рабіць ежу к жывёлам. Я не вельмі інтарэсаваўся, а пасля таго, як я з помощью Івана Владзіміровича узнаў, што гэта прылада працы, якая робіць муку, я пачаў больше у дапаўнительных істочніках узнаваць пра гэтыя жорны. Прылада для памолу зерня шырока выкарыстоўвалася ў вясковым ужытку недзе да 1950-х гадоў, бо паслугі млынара каштавалі нятанна. Складаецца жорны з двух каменных дыскаў, ніжні ўсталёўвалі нерухома. Зерня засыпалася праз спецыяльную туліну ў верхнім жоране і прыводзілася ў рух мускульнай сілай чалавека. Такім чынам за дзень можна было змалоць 2-3 пуды мукі. З часам камені сціраліся, рабіліся гладкімі, тады ў справу шоў малаток-лявец. Яго вострым канцом на жорнах рабілі насечкі. Школьнік гаворыць, млынарская справа нескладаная. Куды цяжэй запомніць назвы экспанатаў – жлук, то цясло, пральнік і шмат іншых. Але ж завучваннем новых тэрмінаў хлопца не спужаеш, бо за кожным з іх тоецца нечаканыя і дзіўныя адкрыцці. Вось гэта такая гребёнка бярэцца вось так, і ёй раньше сплеталі пражу, каб было лягчэй наматваць на верацяно. Вось яно так выглядзіць. Я, калі быў малы, я у сябе на гарышча нашоў такую одну гребёнку. Я думаў, гэта женская расчоска, якой раней людзі расчесвалі свае валасы. Сапраўдную цікавасць школьніка выклікае трансфармацыя прасаў. Самы старажытны з іх мае насечкі ў выглядзе папярошных жалабкоў. Адсюль і назва «рубель» значыць «нарублены». З 18 стагоддзя шырокае распаўсюджанне пачынаюць атрымліваць правобразы сучасных электрычных прылад, металічныя паравыя прасы. Я знаў, што ёсць утюгі, якія ставяць уголь раскаленны, но я не ведаў, што ёсць такія утюг, якія ставілі ў печку, каб ён раскаліўся, а ручку амотвалі нейкай тканінай, каб не пекло вельмі руку. Экспазіцыя музея шляхціча знаёміць не толькі з атрыбутамі альпенскага побыту, але і з гісторыямі іх былых уладальнікаў. Яшчэ стагоддзя таму вёска была поўнасцю шляхетнай і ў дакументальных звестках значылася як Ольпень з націскам на першым складзе. Аколіцамі называліся паселішчы, дзе жылі людзі шляхетнага саслоўя. Усе яны прытрымліваліся кодексу шляхетнай годнасці, своеасаблівага зводу правілаў. Ганарыліся дваранскім паходжаннем і не жадалі мець нічога агульнага з простым людам. Нават танцы для сябе ладзілі асобна. Мужик абавязкова павінен быў зняць перад шляхцічам капялюш. А калі б у былыя часы вы незнарок назвалі Альпень вёскай, то хутчэй за ўсё атрымалі кухталёў, бо ў вёсках жылі сяляне. Якія прывілегіі шляхты, яны не адбывалі паншчыны. Але іх абавязак быў
абараняць радзіму. Яны былі ваярамі, служылі ў войску князя. Нават і зброя захавалася, з якой ваявалі. У бой альпенская шляхта шла з баявымі сякерамі. Яшчэ адна важная старонка ў летапісі Альпеня, год 1849. У сярэдзіне 19 стагоддзя пісьменнік і драматург Вінцэнт Дунін-Марцінкевіч у ваколіцы Альпень знайшоў вобразы сваіх літаратурных герояў, персанажаў камедыі «Пінская шляхта». Даследаванне этого перыяду гісторыі Альпеня зрабіў пісьменнік Владимир Ліпскі. Ён пісаў кнігу пра свой радавод, капаючыся, значыць, у архіўных дакументах, многа чаго знайшоў тое, што гэты самы Дунін-Марцінкевіч жыў у Альпені таксама. Ён быў пры кансісторыі царкоўнай нейкім служачым і па справах кансісторыі ездзіў і быў тут у нас у Альпені. Прамое пацверджанне таму, што аўтар быў у гэтых месцах верш «Вясна», падпісаны Альпень мая 12 дня 1849 года, а верш «Прыпяць», напісаны днём пазней, мае пазнаку на водах Прыпяці. Але чаму твор называецца не альпенская, а пінская шляхта? На жаль, аб гэтым аўтара не спытаеш. Можна толькі выказаць здагадку. Пінская альпенская шляхта магла стаць таму, што аколіца належала да пінскага павета. Не толькі аб'ектам літаратурных, але і геалагічных даследаванняў станавілася вёска Альпень. На асобнай палічцы узоры карысных выкапняў. У альпенскіх землях на глыбіні 70 метраў былі знойдзены гаручыя сланцы. Ёсць паклады бурштыну. Яго знайшлі ў рацэ, калі насыпалі дамбу давыд гарадок Альпень. Калісьці ў Альпені быў цагельны завод. Многія ў вёсцы хаты пабудаваны з матэрыялу, вырабленага менавіта на ім. Сёння ад старой пабудовы захавалася адзіная архітэктурная дамінанта – паўразбураная труба. Дзейнічала цагельня з 1905 па 1992 годы. Працавала на заводзе каля 100 чалавек. У сезон выраблялі каля 5 мільёнаў цаглін. Гарэль тады была судоходнай, і па рацэ будаўнічы матэрыял даставлялі нават на тэрыторыю суседніх краін. Поўнач ад завода ёсць такая мясцовасць, называецца Копанкі. А чаго Копанкі? Таму што там капалі гліну, поэтому Копанкі. У аколіцах Альпеня вельмі многа гліны было. Але много гадоў і заводы працавалі, поэтому выпрацавалі гліну. І, магчыма, адна з прычын закрыцця завода, што не стала сыравіны блізка. Нельга ўявіць нашу вандроўку без паданняў і легенд. З імі мы сустрэліся каля царквы Успення Прасвятой Багародзіцы. Раней на яе месцы стаяла царква Уніяцкая. Яе будаўніцтва ў 1784 годзе выклікала канфлікт паміж дзвюма брыгадамі сталяроў. Так пачынаецца легенда. Першая брыгада паклала рад бярвення, нацягнула па перыметру шнур і разышлася адпачываць па хатах. Вядома, такая хуткасць абурыла больш марудлівых канкурэнтаў. Брыгадзір другой брыгады загадаў перарубіць шнур і працягваць справу па-свойму. Прыбягае з вёскі падлетак адзін хлопец і гаворыць на брыгадзіра: «Дядька Міша, ваш сын памёр». Як памёр? Бегалі мы, ганяліся адзін за адным, і ён раптоўна упаў і памёр. Тут ўсё раскідалася, гэтае будаўніцтва, пабеглі туды. І як сапаставілі час, калі ён памёр, і час, калі перарубалі гэты шнур, то яны саўпалі. Гасподзь Бог, значыць, быў за тое, каб царкву будавала першая брыгада. У Альпені жылі цесляры, будаўнікі, млынары. Тут займаліся валяннем і вырабніцтвам лянога алею. Заўжды збіралі добры ўраджай гародніны, бульбы, морквы і, канешне, агуркоў. Чым жыве Альпень сёння? Чым займаюцца сучасныя вяскоўцы? Якімі марамі і спадзяваннямі поўняцца іх сэрцы? Даведаемся з першых вуснаў. Да Вольгі Канстанцінаўны украінец варта адпраўляць цэлыя этнаграфічныя экспедыцыі. Яна ведае шмат мясцовых песень. Зараз у хаце спевы амаль не чуюцца. Шаноўны ўзрост падводзіць здароўе. І ўсё ж у просьбе выканаць любімую песню жанчына не адмаўляе. Ой, сыночок мой, де ти давала, вода покинь, горло піти, бой пропішу я.
Алла Івановна Дранец з жалем успамінае. Мінулі часы, калі вёска квітнела, дыхала поўнай груддзю. Зараз тут жыве ўсяго каля 500 чалавек, а гадоў 50 таму насельніцтва было ў 3 разы болей. Людей вже менше і менше, вже самих коронних ольпінців ще мало. Раніше хати стояли густо, а зараз же вообще рідко стоїть, і гети вже свободні. Це вже хто мой, куди замуж йде, чи що, тільки коб за свого, щоб за чужого ні. Це мужики. Замуж пайшла рана, у 19 год, за хлопца суседняга Харомска. Яму за гонар было ажаніцца з патомнай шляхцянкай. А вось у бок маладой адзін за другім сыпаліся дакоры. За мужика выходзіш, мужичка. Жінки стоять, і ми йдемо до вінця, виходимо до вінця, вони кажуть, от лихо я у матері, мужик, виходжу. Нехай кажуть, я не толкувала, тільки мені неудобно було, що його родня чує. Разам яны пераадолелі ўсё. Душа ў душу пражылі больш за 60 гадоў. А калі Алла Івановна засталася адна, каратаць час стала за рукадзеллем. Справу гэтую добра засвоіла яшчэ ў дзяцінстве. Нечаму навучылася сама, нешта падглядзела ад навязковак. Прали, ткали, полотна такие, полотенца ткали, ткали наметки, чтобы поразвать их замуж. Девчата идут до сватов поразвать, наметочки ткали такие. Яшчэ адна карэнная шляхцянка Любоў Мікалаїўна Корба нарадзілася ў музыкальнай сям'і. Бацькі гралі на гітары, нотнай грамаце навучылі і дачку. Лёс склаўся так, што сям'я пакінула родовое гнездо і адправілася ў Алтайскі край на заробкі. Меня все время тянуло в родные края. Вот постоянно мне снилась та сосна возле церкви, где бусил гнездо свил. А мы жили там недалеко, в этом доме, что возле церкви. А потом тропинка, которая вела через колхозное поле к моей подружке Любе, постоянно видела во сне. И вот тянула меня сюда. Приехали с папом сюда в отпуск. И я говорю, папа, я останусь здесь. Поехала в району, устроилась на работу. И так проработала в Альпенской школе 40 лет. Пачынала з пачатковых класаў і урокаў спеваў. На пенсію выходзіла ўжо дырэктарам Альпенской школы. Когда я стала директором школы, у меня не было технички в школе. Надо было найти техничку. Ну, техработник, вы знаете, кто такой. Я не могла найти, представляете? Предлагала в Альпене многим, для шляхты это было не гонорово. Все стремились учиться. Шляхта своих детей стремила учить. Холодным розумам яна усведамляе, вясковая перспектыва не надта прываблівае моладзь. І параўноўвае 1961, калі толькі пачынала настаўнічаць, з 2019. Тады ў школе было 280 вучняў, цяпер 35. Але гарачае сэрца ўсё ж песціць надзею аб вясковым рэнесансе. Тут жыве яе сын, унучкі і праўнучкі. Я радуюсь каждому рожденному ребенку в деревне. Сама как это самое. Я всегда спрашиваю, кто родился, и читаю в газете. Вот не хочется, чтобы так было. И чтобы не забывали родные места. Ведь родительский дом – это начало. Так что, кто меня видит, приезжайте в Альпень. Не забывайте родные места. Я вас призываю, своих учеников и всех альпенцев. Не забывайте те места, где вы родились, где прошло ваше беззаботное детство. Зусім інакш жывуць зараз жыхары гэтай шляхецкай вёскі. Але час ад часу нагадваюць родным ці знаёмым пра свае высокае паходжанне. Маўляў, не ўсім не роўня. Але гэта так, не ў крыўду.